Падрыхтоўка дома, транспарту і асабістых рэсурсаў – гэта нескладаная інжынерыя, то есть гэта набор простых крокаў, якія зніжаюць рызыку, эканомяць час і дазваляюць дзейнічаць без панікі. І то есть мы гаворым на наших занятках про то, як зрабіць сваё жыццё больш устойлівым, не чакаючы надзвычайных сітуацый. Бо калі крызіс пачынаецца, позна думаць, дзе ліхтарык і куды ісці. У гэты момант вы ўжо павінны ўсё гэта ведаць. Ну, так што вось якраз такой падрыхтоўкі про такую падрыхтоўку мы з вами і пагаварым. Калі надзвычайная сітуацыя ўжо пачалася, дом, кватэра можа стаць альбо месцам бяспекі, або крыніцай дадатковай небяспекі. І розніца паміж гэтымі двумя сцэнарамі амаль што заўсёды вызначаецца тым, што было зроблена вамі загадзя. То есть і падрыхтоўка дома, кватэра – гэта не пра нескладаную тэхніку, не пра вялікія грошы, гэта пра мінімум неабходнага, які дае вам час, спакой, магчымасць дзейнічаць без панікі. І першае, пра што трэба падумаць, гэта запасы вады, ежы, лекаў, святла, наяўнасць святла і сувязі. Вода. 2-3 літры на чалавека ў дзень. То есть можно мець, просто поставить здесь на террасе, на балконе, каморке бутыль с водой. Это не обовязково питная вода, можно просто с-под крана набрать, каб яна была. Спустим Каролину. Ежа. Ежа это... для чаго патрэбна вода? Таму што магчыма лакальнае адключэнне, затрымкі аднаўлення. То есть і запас воды асабліва важны. То есть калі ты згадваю той же самы Мазыр, я ў мінулы раз пра яго расказваў, калі лягла электрасетка, насосы перасталі працаваць, шматпавярховыя дамы, вода не паступала, і толькі праз дзень у горад прыехалі дадатковыя цыстэрны, якія іх расставілі па жылых раёнах, і людзі пачалі, то есть атрымалі доступ да вады. І нават глядзіце, якая-небудзь там, быццам бы все сістэмы яны працуюць нармальна, напрыклад, моцныя маразы, перамярзаюць трубы, все, вода не паступае. Або паводка, затаплівае крыніцы свідравіны, або ачышчальныя станцыі. Все, вода да вас паступае, але ўжо брудная. Ежа. Ежа пра запас гэта тая, якая не патрабуе гатавання, якая доўга захоўваецца, і понятна, што гэта звыклая для вас і для дзяцей. Гэта не на ўсялякі выпадак, гэта па сутнасці вы тым самым наяўнасць запаса ежы вы зменшаеце стрэс у першыя часы, першыя дні. Лекі. То есть это заўсёды абезбольвальнае, жаразбівальнае, нейкія пастаянныя вашы прэпараты мінімум на тыдзень, 2 тыдні. І, конечно, гэта сродкі першай дапамогі, бінт, пластырь і так далее. То есть тут трэба памятаць, што у крызіснай сітуацыі аптэкі могуць быць закрыты або перапоўнены. І святло і сувязь, то есть наяўнасць ліхтарыка з батарэйкамі. Людзі старэйшага пакалення ведаюць, што в савецкіх кватэрах заўсёды ліхтарыкі былі. Зараз ужо пауэрбанк, радыё, невялічкае радыё, партатыўная, то есть спадзявацца, што нейкай сітуацыі будзе заўсёды інтэрнэт, і вы праз інтэрнэт да радыёстанцыі падключыцесь, не варта. І, конечно, калі мы гаворым пра сувязь, нагадваю, што нейкія кантакты, спіс кантактаў на паперы. Не ў тэлефоне, які можа быць вырублены, напрыклад, якая-небудзь будзе тэхнагенная аварыя, або надзвычайная сітуацыя звязаная, або нейкая гібридная атака, і ваши тэлефоны нават не будуць працаваць, і мабільныя, і лепш мець спіс кантактаў на паперы. Я, дарэчы, заўсёды здзіўляўся, што у гарадах пазбавіліся вось гэтых тэлефонных будак, тэлефонных станцый, якія стаялі, потому што это быў вельмі добры спосаб для аварыйнага звязвання ў сувязі з адсутнасцю мабільнай сувязі. Трывожная валізка. Гэта
не чемодан для ўцёкаў і не ваенны рыштунак, то есть гэта мінімальны набор, які дазваляе хутка пакінуць дом або пражыць без дома, па-за домам некаторы час. І туды павінны трапіць дакументы, іх копіі, вода і лёгкая ежа, аптэчка, ліхтарык, зарядка, мінімум адзення, сродка гігіены. Ну і часта бываюць лішнія, то есть яго трэба вельмі уважліва збіраць, то есть занадта шмат адзення не трэба. Канешне, мы не гаварым пра зімовы час, калі сапраўды там на цябе павінна быць адзенне, а не нават гэтай валізкі. Не трэба у трывожную валізку класці рэчы на ўсялякі выпадак, без разумення навошта, ну і нейкія цяжкія і непатрэбныя рэчы. То есть варта арыентавацца на аўтаномнасць, на адсутнасць электрычнасці, адсутнасць інтэрнэту і то, што гэта валізка, яна дазволіць вам хуткая эвакуацыя па ўказаннях службаў, ратавальных службаў. Бяспека жылля. Я, дарэчы, параўнаў свае ідэі з дапаможнікам, які зараз у Польшы распаўсюджваецца па ўсёй краіне. Дапаможнік па бяспецы, пра яго я трошкі пазней скажу. І там, конечно, больш распісана больш бяспека жылля у выпадку надзвычайнай сітуацыі. Я ўсё-такі хацеў бы сказаць, што многія надзвычайныя сітуацыі яны пачынаюцца не звонка, а ўнутры дома. І з пункту гледжання магчымай крыніцы агню, канешне, я думаю, што няма, можа хто-то скажа адваротнае, але я не ведаю людзей, якія мелі б у сваім доме вогнетушыцель. Але адсутнасць вогнетушителя гэта не азначае, што вы павінны не мець сродкаў тушэння. То есть у вас, по крайней меры, павінна быць некая такая шчыльная тканіна, можа старая коўдра, якую вы можете накінуць на полымя і загасіць яго. Вельмі важна з пункту гледжання агня, распаўсюджвання агня, гэта не захламляць выхады з кватэры. Калісьці по крайней мере, у Беларусі дакладна я ведаю, што інспектары Міністэрства па надзвычайных сітуацыях ходзяць па шматпавярховых дамах і глядзяць, каб леснічныя клеткі не былі захламлены, каб яны дазвалялі хуткай эвакуацыі з кватэры. Но мець план эвакуацыі з кватэры, это маецца на ўвазе ведаць, дзе у вас ёсць магчымасць, напрыклад, выхада на леснічную клетку, дзе выхад на тэрасу, на дах, напрыклад, той же самы. Шмат якіх кватэрах у савецкія часы балконы абавязкова мелі такую пажарную лесніцу, так званую. Так вось, у большасці выпадкаў понятно, што яны людзі іх ужо так перакрылі, што эвакуацыя па гэтых лесніцах немагчыма. Газ. Калі у вас поступае газ, значыць ведаць, дзе у вас вентыль, дзе яго можна перакрыць. Пастаянна правяраць газовую пліту і злучэнне. Газовшчыкі перыядычна праходзяць нават у Польшчы і правяраюць. І калі вы чуеце па газу, таму што у прыродны газ, які пастаўляецца кватэру, спецыяльна дадаюць араматычныя рэчывы, каб яго адчуць. Калі вы раптам яго пачулі, то не ўключаць святло электрапрыборы, а адразу ўклікаць газавую аварыйную службу. І электрычнасць, па-першае, не перагружаць розеткі, то есть нават калі вы туды вілку ад падаўжальніка сунулі, то гэты падаўжальнік 10 прыбораў не ўключаць. Не выкарыстоўваць няспраўныя электрапрыборы, і заўсёды ведаць, як абесточыць жыллё. Як адключыць электраэнергію вельмі хутка. То есть рызыкі в асноўным узнікаюць падчас або стыхій, або нейкай асабістай дзейнасці, актыўнасці, якія пашкоджваюць вось гэтыя або газовыя трубы, або звязаны неяк з электрасеткамі і так далее. То есть падрыхтоўка дома гэта не пра перажыць апакаліпсіс, гэта пра то, як каб звычайная нештатная сітуацыя не стала трагедыяй. Так што і калі у вас ёсць базовыя запасы, прадуманая трывожная валізка, бяспечнае жыллё, то вы выйграеце час і захоўваеце сваё жыццё. У надзвычайных сітуацыях
галоўная небяспека не адсутнасць інфармацыі, а адсутнасць алгарытму і веданне, што вы будете рабіць. То есть, калі чалавек не ведае, што ён робіць, ён губляе час, а час у крызісе гэта перш за ўсё жыццё і здароўе. Ну і вось паговорым пра некаторыя пагрозы, напрыклад, той же самы пажар. То есть алгарытм вельмі проста. То есть пажар гэта не сітуацыя для назірання фотовідэазйомак, як гэта было у швейцарскім бары. Важна не панікаваць, не губляць час, і трэба пакідаць памяшканне як мага хутчэй. То есть не шукаць рэчы, не вяртацца назад, калі вы згадалі, што ваш там телефон стаіць на зарядке дзесьці ў куту. Не карыстацца ліфтам, потому што любы ліфт гэта пастка падчас пажару. То есть вы там можете застраць і будете пасля дыхаць усім гэтым шкодным паветрам, дыхаць недоўга. Рухацца ніжэй, то есть разумець, што дым ад гаручых матэрыялаў ён падымаецца ўверх, так што калі нават ёсць магчымасць нават паўзці. Дзверы заўсёды закрываць за сабой, потому што гэта запавольвае распаўсюджванне агню, то есть, па-першае, не дае паступаць свежаму паветру з кіслародам і запавольвае распаўсюджванне. Ну і, канешне, заўсёды адразу выклікаць экстрэнныя службы па тэлефонах, якія вы ведаеце. Другое з'ява – это паводка або нейкая кліматычная з'ява. Нават калі, то есть, паводкі, буры, моцныя вятры, летняя спёка або моцныя маразы – гэта ўжо не экзотыка, а новая кліматычная норма. Я вот літаральна учора размаўляў з сябрам, тому што ён вот пацяпленне клімату, а глядзі, які мароз. Размова ідзе, пацяпленне клімату – гэта неправільны тэрмін. Размова ідзе пра змены клімату. А змены клімату ў большасці выпадкаў яны праяўляюцца ў тым, што раней привыклыя, привычныя для нас прыродна-кліматычныя з'явы, яны становяцца больш суровымі, становяцца больш моцнымі і непрадказальнымі. І ў гэтым вся праблема гэтых зменаў клімату для чалавека, для яго гаспадаркі, для яго гарадоў. І калі абвешчана прыйшла інфармацыя пра паводку, па-першае, адразу ў сваім доме адключайце газ і электрычнасць. Нават калі вы бачыце, што ўзровень вады падымаецца, не заходзіць у ваду, не карыстацца аўтамабілем у затапляемых зонах, ну і адразу эвакувацца пры загадзе службаў. То есть вельмі важна, паводкі развіваюцца вельмі хутка, часта без выразнага павяшчэння, і трэба пра гэта памятаць. Ну, калі бура і моцны вецер, па-першае, гэта заставацца ў памяшканні. Памятаю одну гісторыю у Беларусі, калі падчас буры загінула жанчына, на яе упала моцная галіна ад дрэва, абламаўшаяся. Мне адразу пытанне, што та жанчына, то есть бура это шла ўжо пэўны час, то есть она не раптоўна ўзнікла на тым месцы, і гэтая жанчына все роўна пайшла па адкрытай тэрыторыі пад гэтыя дрэвы. То есть нават калі вас там трэба там свінні не пакормлены, куры не пакормлены, заставацца ў тым памяшканні, дзе вы былі да буры, да моцнага ветра. Трымацца далей ад вокнаў, можна нават закрыць плотнымі шторамі і не выходзіць ні пад дрэвы, ні пад лініяй электраперадач. Ну вось мароз. Не паспеў, правда, карцінку нарысаваць. Будзем па алгарытмах. Мароз і наступствы ад марозу, яны могуць уваходзіць у ланцуговыя працэсы. То есть мароз добра пераносіць у цёплым памяшканні. Але гэты мароз і моцныя снегапады, яны, па-першае, мароз можа пашкодзіць лініі цеплазабеспячэння ад цепластанцыі або ад кацельні, якія ідуць. Моцныя снегапады могуць парваць правады электразабеспячэння, і тады у вашай кватэры, у вашым доме, конечно, сітуацыя можа пагоршыцца. І першае, калі раптам вы адчуваеце, што нешта здарылася, не проста панізілася тэмпература у тепласетках, як зараз у Беларусі сказалі, там на некалькі градусаў панізіць, нечага 23 градусы кватэры трымаць, можна і 20. А калі апрануцца, то можна і 15 градусаў жыць. То есть самое галоўнае, першая хвіліна ацэнка сітуацыі, это праверка, ці знікла цепло толькі ў вашай кватэры, ці толькі ў пад'ездзе, ці па ўсім раёне.
Памятаць, што ваш дом, ваша кватэра трымае цяпло, пэўнае цяпло, і вам просто трэба ацаніць тэмпературу ў памяшканні і хуткасць яе зніжэння, праверыць наяўнасць света, вады, ну і высветліць інфармацыю, включыць радыё, спытаць у суседзяў, або атрымаць інфармацыю ад паведамлення службаў. Можна, напрыклад, калі это Беларусь, то пазваніць у ЖЭС і спытаць у іх, то есть паведаміць пра гэтую сітуацыю, спытаць, ці магчыма, можа, там нейкі ремонт ідзе ці што. Второй моцны важны крок – гэта захаванне цепла ў жыллі. То есть усе окны і дзверы трэба закрыць вельмі шчыльна. На падаконнікі, там, то есть на вокны нацягнуць шторы, закрыць шчыліны ручнікамі, коўдрам, адзеннем, выбраць адзін цёплы пакой для ўсіх. Ну і, конечно, вот это теплоизоляция. По магчымасці, вот нават я ў сваёй кватэры тут, калі тэмпература паніжаецца, я опускаю, у меня это ролл шторы, я их опускаю, потому что это снижае таксама забеспечваць теплоизоляцию, снижае вылучэнне цепла з кватэры. Моцны важны этап – гэта забеспячэнне асабістай бяспекі і абагрэва людзей. То есть нават у памяшканні апранацца слоямі, то есть каб некалькі было некалькі слоёў вопраткі, шапкі, шкарпэткі, двое шкарпэтак, цёплы абутак, коўдры, спальнікі, конечно, рэгулярна рухацца, каб падтрымліваць кровазварот. І ні ў якім разе не выкарыстоўваць газавыя пліты для абагрэву. Адкрыты агонь. І я зараз тут назіраю, вельмі шмат у TikTok з'явілася ролікаў, што робіцца ў Киеве пасля разбурэння цеплаэлектрастанцыі, і людзі проста выкарыстоўваюць газавыя пліты для абагрэву, на газавыя пліты ложаць цэглу, каб яна раўнамерна, выкарыстоўваць металічныя трубы, туды ставіць свечкі, але гэты адкрыты агонь і газавыя пліты, па-першае, это вылучэнне дыму, шкодных рэчываў, вельмі трэба чадны угарны газ, з ім вельмі быць асцярожным. І, ну, для здароўя гэта не вельмі добра. Конечно, добра, калі ёсць электрычнасць і можна падключыць электраацяпляльнікі або электрацеплавентылятары, ну, не заўсёды ўсіх людзей ёсць. Ну, чацвёрты момант – гэта звяртаць увагу на ваду, ежу і на энергію. То есть вода, памятаць, што можа быць пагроза замярзання труб, і тады, калі у вас гэта прыватны дом, то зліць ваду з сістэмы. Калі гэта адпавярховы дом, ну, по крайней меры, нагадаць кіраўнічым службам пра гэту неабходнасць. Ну і запас пітной вады захоўваць у памяшканні. Для ежы выкарыстоўваць прадукты, якія не патрабуюць гатавання, ну і памятаць, што чым часцей вы будете адкрываць халадзільнік, тым больш зніжаецца яго здольнасць захоўваць холад і, зразумела, это прадукты харчавання. Пяты момант – не забывацца пра суседзей, не забывацца пра ўзаемадапамогу. То есть праверыць пажылых людзей, сем'і з дзецьмі, людзей з інваліднасцю, ну і дамовіцца, конечно, пра абмен інфармацыяй і можа даваць сумесны абагрэў больш цёплай кватэры. Ну і падтрымліваць сувязь унутры дома. Ну і калі сітуацыя зацягваецца, напрыклад, калі цяпло адсутнічае там паўдня, суткі і больш, тэмпература ў кватэры падае, то вельмі важліва это сачыць за сімптомамі перахалоджання, рыхтавацца да часовай эвакуацыі са свайго дому, напрыклад, у пункт часовага размяшчэння да родных, ну і забраць свою трывожную валізку і адтуль і туды ісці. То есть памятаць, што чым раней мы пераходзім у рэжым эканоміі цяпла і рэсурсаў, тым больш шансаў захавацца. Блэкаут. Яшчэ одна небяспечная сітуацыя. То есть отключение электрычнасці як кампанент ланцуговай рэакцыі, адзін з самых верагодных. І што рабіць? Па-першае, мець ліхтарык, то есть не карыстацца для асвятлення свечкамі, гэта пажаранебяспечна. Эканоміць зарад телефона, слухаць радыёпаведамленні, ну і, конечно, мінімізаваць перамяшчэнні.
Важна мець аўтаномныя крыніцы святла і сувязі. Ну і памятаць, што у Польшы, даже той же Польшы, сістэмы быццам бы гавораць, што ўжо рэпетыцыі былі, паказваюць, што яны аднаўляюцца вельмі хутка, але паніка яна ўзнікае адразу і яе трэба пазбягаць. Ну і яшчэ такі момант, як першая дапамога. Конечно, гэта пра першую медыцынскую дапамогу можна гаварыць вельмі доўга, і, напрыклад, у тым же самым польскім дапаможніку па бяспецы там вельмі падробна распісана дапамога медыцынская менавіта. Першая дапамога — это больш пра выратаванне жыцця да прыезду лекараў, і вельмі такі набор навыкаў, які трэба заўсёды мець. Гэта як спыніць крывацёк, як казаць дапамогу пры апёках, як дапамагчы чалавеку без прытомнасці, як правільна выклікаць хуткую дапамогу. І асабліва важна тут не нашкодзіць, дзейнічаць проста і паслядоўна, і памятаць, што любая дапамога яна лепшая за поўную бяздзейнасць. І звяртаць увагу на людзей, якія патрабуюць гэтай дапамогі. Транспорт і перамяшчэнне. То есть у надзвычайных сітуацыях перамяшчэнне часта становіцца галоўнай крыніцай рызыкі. Таму тое, што ў звычайным жыцці здаецца проста, например, паехаць на аўтобусе, дайсці куды ісці, перасесці ў крызіс можа быць небяспечным або немагчымым. Таму задача не ў тым, каб рухацца хутка, а ў тым, каб рухацца правільна. І аўтамабіль у надзвычайнай сітуацыі гэта і інструмент, і пастка адначасова. І, базовые правілы можна сфармуляваць такія, то есть заўсёды трымаць у баку мінімум палову паліва, каб выпадку надзвычайнай сітуацыі эвакуацыі. Мець аўтамабілі аптэчку, запас вады, то есть у багажніку можа быць пару пластикавых бутэлек з вадой, ліхтарык, лапату і вяроўку. Не выкарыстоўваць аўта ў затопленых зонах, калі вы бачыце, што прыбывае вада, не рызыкаваць, не спрабаваць праскочыць. То есть і лепш пазбягаць нават руху без неабходнасці. Калі вы не ўпэўнены, што вы можаце выехаць на аўтамабілі з зон небяспекі, лепш ім не карыстацца. Яшчэ адна непрыемная сітуацыя можа быць і ў грамадскім транспарце в сувязі з натоўпам. То есть натоўп — гэта асобная форма небяспекі нават без катастрофы. Так што ў грамадскім транспарце, калі вы бачыце моцны, называецца натоўп, то есть, па-першае, стаяць тварам да выхаду, не блакаваць дзверы, трымаць рукі вольнымі, і сачыць за сваім наваколлем, а не за тэлефонам. І ў натоўпе, калі, напрыклад, нейкія там ідзеце пасля канцэрту, на канцэрт, на футбольны матч, футбольнага матча, на мітынг, не ісці супраць потоку, пазбягаць вузкіх месцаў, калі раптам упалі, то абараняць голову па магчымасці хутка ўставаць і хавацца дзесьці ў кут. І памятаць, што гэтыя масавыя сацыяльныя сітуацыі, яны часта развіваюцца без папярэджання, і паніка можа ўзнікнуць раптоўна. І пацерпіце, можа, нават і вы. Эвакуацыя. Калі раптам пры надзвычайнай сітуацыі абвесцілі эвакуацыю, або вы бачыце, што там немагчыма вам заставацца, трэба тады. То есть знаходжанне дома небяспечнае, калі ёсць рэальная пагроза жыццю, або ёсць выразнае ўказанне службаў, трэба эвакувацца. Як эвакувацца? То есть заўсёды это ў Польшчы, напрыклад, гаварыць. Я не ведаю, у іншых краінах у Польшчы гаварыць. Эвакуацыя з мінімальным багажом. Ёсць спецыяльна вызначаныя кропкі збору пры эвакуацыі. Яны пазначаць такой зялёны прамакутнік са стрэлкамі у бок, і там некалькі чалавечкаў, сілуэтаў чалавечкаў. Но эвакуацыі трэба па загадзя вызначаных маршрутах. Памятаеце, мы гаварылі пра план А, Б, С. То есть в адным з планаў Б і С у вас павінны быць гэтыя маршруты. І не рабіць кароткіх шляхоў. То есть лепш гэты шлях будзе доўгі, але будзе бяспечны. І куды? Гэта можа быць да сваякоў або знаёмых, у бяспечныя пункты, якія абвешчаны або вы ведаеце, або раёны без пагрозы. Перамяшчэнне ў крызісе гэта не пра хуткасць, а пра разважлівасць. Так што лепш заўсёды заставацца у бяспечным месцы, чым рухацца без разумення куды і навошта. І у нас засталіся, сейчас ужо хутенька ідзе,
Выніковыя заданні. Я прапаную вам, па-першае, зрабіць вось такі чек-ліст падрыхтоўкі вашага дома, вашай кватэры. Гэта будуць канкрэтныя вашы дзеянні. Падрыхтоўка працуе толькі тады, калі яна выходзіць за межы размовы і становіцца часткай паўсядзённага жыцця. Гэта мінімальны стандарт, гэта не ідэал, і калі ён будзе ў вас выкананы, значыць, ваш дом ужо будзе значна больш устойлівы да надзвычайнай сітуацыі. Так што гэта... в PDF я гэтую прэзентацыю таксама размешчу, я скажу зараз где. Можете таксама карыстацца пазней. Ну і другое заданне – гэта трывожная валізка. 4 крокі. Паспрабуйце яе пачынаць збіраць, каб яна у вас была. То есть это можа быць заплечнік, валізка. Памятаеце, я гаварыў, лепш, каб не было камуфляжнай форме, камуфляжных колерах. Павінна быць лёгка пераносіцца, она павінна быць пэўным месцы, лёгка даступны. Ну і змест павінен быць у адпаведнасці з тым спісам, які я азвучыў. Абавязковы крок выканаць і прыбраць лішняе, то есть калі рэч не дапамагае вам выжыць або бяспечна эвакуацыі, яна лішняя. Ну і трэба ўлічыць усіх, то есть гэта і дзяцей, і пажылых людзей, і людзей з інваліднасцю, і не забывайце пра хатніх жывёл. Так што сёння мы з вами пагаварылі пра штодзённую бяспеку, пра рызыкі. Ну і памятайце, што гэта не пра страх, а пра кантроль у цяперашнім свеце, дзе шмат невызначанасці. І я ўжо вам гаварыў, што ў Польшчы на ўзроўні дзяржавы, урада выдадзены пораднік беспечэнства, это дапаможнік па бяспецы. І вось мы его паспрабавалі, неафіцыйна пераклалі на беларускую мову, каб ён быў больш даступны. Ён на польскай мове ён даступны, значыць, на сайце gov.pl пораднік беспечэнства. Ён даступны на польскай, на украінскай, на англійскай мове. Вось по этому QR-коду вы зойдзеце на старонку нашай арганізацыі фундацыі Нейрошнатура і можаце там ужо азнаёміцца з неафіцыйным перакладам на беларускую мову гэтага дапаможніка.